Вітаю, шановныя гледачы. Мы запрасілі праваабаронцу з каманды Магілёўскай вясны Алеся Райкана адказаць на пытанні, як сябе паводзіць у стасунках з міліцыяй. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Скажы, што рабіць чалавеку, калі яго затрымліваюць падчас акцыі? Пажадана пракрычаць хаця бы сваё імя і прозвішча дзеля таго, каб праваабаронцы, знаёмыя і сваякі пазней даведаліся пра тое, што ўвогуле затрыманы. Гэта асноўная рэкамендацыя. І па-другое, заўсёды быць пажадана ў нейкай групцы людзей, якая таксама можа быць сведкамі, можа зафіксаваць гэта ўсё на тэлефон. І калі, напрыклад, затрыманне было брутальным, каб пасля гэта відэа ці фота лягло, напрыклад, там у нейкую крымінальную справу ў дачыненні да сілавікоў. А што можа быць расцэнена як непадпарадкаванне пры затрыманні? Самае галоўнае ў гэтым выпадку не вырывацца. Калі вас ужо цягнуць, калі вы ўжо адчуваеце вельмі крэпкае мужское рукапажаце, не вырывацца, ні ў якім разе не лаяцца з міліцыянтамі, проста ціха ісці. Бо калі вы будзеце вырывацца, гэта ў лепшым выпадку будзе расцэнена менавіта як непадпарадкаванне, у дрэнным выпадку гэта ўвогуле як супраціў супрацоўніку міліцыі, а гэта ўжо крымінальны артыкул. Вас чалавека затрымалі і вязуць у аддзел міліцыі. Што яго чакае далей? То можа быць усякае. Па-першае, чалавека могуць проста падтрымаць там 5 гадзінаў просто так. Па-другое, з ім могуць правесці нейкую ідэалагічную гутарку, напрыклад, там замначальніка РАУС. Па-трэцяе, самае непажаданае, яго могуць проста ў мікрааўтобусе збіць. Кожны такі выпадак гэта штосьці асабістае і нікога не затрымліваюць аднолькава, што называецца. Як весці дыялог з супрацоўнікамі міліцыі? Пажадана, каб вы не злаваліся на супрацоўнікаў міліцыі, каб вы не абражвалі іх, каб не лаяліся з імі, проста спакойна весці гутарку і ведаць пра свае правы. Вы маеце права не сведчыць супраць сябе. Гэта гарантавана нам як артыкулам 27 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, так і працэсуальна-выканаўчым кодэксам аб адміністрацыйных правапарушэннях. Больш за тое, любую гутарку трэба весці пасля таго, як вас азнаёмілі з вашымі правамі і абавязкамі. Увогуле размаўляць з міліцыянтамі проста так не пажадана. Ўсё ж такі вы не да сяброў прыйшлі на каву, ўсё ж такі вы затрыманы. Супрацоўнікі міліцыі часта задаюць пытанні не пра канкрэтнага чалавека, а пра іншых, трэціх асобаў. Што рабіць з гэтымі пытаннямі? У якасці сведкі вы павінны адказваць на пытанні і павінны адказваць шчыра і сумленна. Калі менавіта на вас вядзецца адміністрацыйны працэс, вы можете, па-першае, ізноў-такі не сведчыць, і проста адмаўляцца ад любой размовы. І па-другое, ніхто ж вам не замінае не пазнаваць тых людзей, якія былі побач з вамі. Нашы гледачы запытваюць, ці варта падпісваць пратакол? Да, абавязкова. І гэта таксама вялікая просьба. Калі вы адмаўляецеся ад подпісу пратакола, гэта нішто не мяняе. Таму лепш падпісваць. Больш за тое, пратакол – гэта ваш сродак абароны. Калі вы прачыталі пратакол і вам штосьці там не спадабалася, вы уважліва глядзіце, штосьці там выкрэсліваеце, падкрэсліваеце, там, пішаце тое, з чым вы не згодны, і пасля гэтага толькі падпісваеце. А што наконт права на абаронцу, на адваката? Абаронцам з самага пачатку адміністрацыйнага працэсу, то бок з моманту затрымання, можа выступіць альбо адвакат, альбо ваш бліжэйшы сваяк. Можна, па-першае, зараз у нашыя часы ўсё ж такі мець нейкую папярэднюю дамоўленасць з нейкім адвакатам, што калі вас затрымліваюць, вы там адразу называеце, што ось Іванов Іван Іванович, мой адвакат, калі ласка, выклікайце яго. Тады яго павінны будуць пусціць, але, як паказвае практыка, ізноў-такі гэта не на 100%. У пратаколе ёсць такое пытанне. Ці прызнаеце вы сваю віну? Вось як правільна на яго адказаць? Тое, што вы выйшлі там на нейкі менавіта мірны, я гэта падкрэсліваю, менавіта мірны мітынг ці мірную акцыю, нічога там дрэннага не рабілі, а проста там, я не ведаю, прайшліся, гэта не робіць вас у нечым вінаватым. Канстытуцыя нам гарантуе права свабоды мірных сходаў. Міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах. Тое, што вы там удзельнічалі, не дае вам цалкам сказаць, што мяне там не было, я таму не прызнаю віну. Самым лепшым на дадзены момант выхадам, напэўна, ёсць тое, што можна прызнаць удзел у акцыі, але не прызнаваць сваю віну, бо нічога дрэннага вы не рабілі. Калі ўраз чалавек адчувае, што справу на яго фальсіфікуюць, як яму рэагаваць? Абавязкова уважліва чытаць пратаколы, бо калі у вас не супадае там час ці месца вашага затрымання, напрыклад, ці час ці месца там правапарушэння, гэта добрая нагода дзеля таго, каб пазней гэтая справа была альбо адменена, альбо была хаця б суда напраўлена на дапрацоўку.
А што датычыцца сітуацыі, калі чалавека выклікаюць праз позву, напрыклад, ці праз тэлефонную гутарку? Хтосьці кажа, што і дагэтуль трэба ісці толькі вось па папяровай позве, якая там падпісана, каб яна была патрэбным чынам аформленая. Але справа ў тым, што зараз, калі чалавеку тэліць на тэлефон і кажуць: «А падыдзіце, калі ласка, сёння», а чалавек кажа: «Ашліце мне, калі ласка, пісьмовую позву», вельмі часта бывае так, што пасля гэтых словаў міліцыянты проста заяўляюцца альбо на працу, альбо да хаты, і чалавека проста забіраюць. Гэта самы не лепшы выпадак, бо ўсё ж такі чалавеку перад паходам у той жа раус лепш, канешне, падрыхтавацца. Як маральна і псіхалагічна, так і фізічна. Узяць з сабой там пасту зубную, шчотку зубную, там нейкія цёплыя рэчы, на всялякі выпадак. Бо вельмі шмат хто так вось адмаўляецца, грае ў прынцыповасць, потым аказваецца без нічога найчу. А што калі позва прыходзіць сваяку, ці ў размове тэлефоннай, цябе шукаюць праз сваяка? Калі ў позве ваше імя, менавіта вам позва і павінна быць уручана. Таму сваякі маюць права не падпісваць і не перадаваць гэтыя позвы. То бок, калі да іх прыходзіць міліцыянт, ваша маці ці бацька ці сестра, там, ці брат, ці хто заўгодна, могуць сказаць, што калі ласка, шукайце самі, хлопцы, напэўна, вы добрыя хлопцы, але вось самі, без мяне. А што рабіць, калі твой сваяк знік, там, напрыклад, пасля акцыі пратэсту? Усе раусы, якія ёсць у вашых гарадах, трэба іх абтэльваць і запытваць. Там, Іван Іванович Іванов, у вас такі ёсць? Хутчэй за ўсё, вам ва ўсіх раусах скажуць не. Пасля гэтага вы тэліце ў ічу. Запытвайцеся ў іх. Трэці момант, ён можа быць дзе-небудзь у абласной управе, напрыклад. Зараз такое таксама практыкуецца, і гэта значыць, што з ім, хутчэй за ўсё, працуе альбо губазік, альбо там крымінальны вышук. Калі яго нідзе няма, мы робім самае лагічнае, што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць. Калі чалавек знік, мы пішам заяву аб тым, што чалавек прапаў. Гэта можна зрабіць альбо вусна праз 102, праз тэлефон, альбо ехаць у раус і там пісаць. Каб пісалі заяву, што чалавек ось такі-такі-то знік. Хутчэй за ўсё, прыкладна праз гадзіну чалавек раптам знойдзецца. Калі чалавека ўсё ж такі затрымалі на 72 гадзіны да суду, ці ўжо арыштавалі пасля суду, то што рабіць сваякам? Зараз, наколькі я разумею, палітыка ўжо такая, што чалавек, які сядзіць менавіта ў статусе затрыманага, для яго перадачы могуць не прыняць. У любым выпадку трэба намагацца перадаць хаця б нейкія гігіенічныя сродкі і нейкае цёплае адзенне, бо ўсё ж такі зараз не лета. Дзякуй вялікі за гэтую размову. А я нагадаю, што пра правы чалавека нам распавёў праваабаронца з каманды магілёўскай вясны Алесь Райкан. Ведайце свае правы і патрабуйце іх выканання. Аліна Скрыбунова, Белсат.